О, салют, сябры! Раз, два, три, бывайте, сябры! Раз, два, три, четыре. Добрый вечер. Привітання, дівчинки і хлопчики. Ой, няня Полинка, а ты гэта чула? Что? Ну гэта, раз, два, три, четыре. Чула? Добре. А я думал, мне подалося. Не подалося. А ты не заўважыў, хто гэта быў? Не поспел. І я не паспела. О, знов! Топачка, ты яго бачыў? Я не. Што ж гэта за загадкавы раз, два, тры, чатыры у нас з'явіўся? О, а можа гэта ён? Хто ён? Супергерой! Думаеш? Гляди, усё сыходзіцца. Рухаюцца супергероі вельмі хутка, так? Так. Ніхто не паспявае за імі, так? Так. І звычайна ва ўсіх ёсць нейкі баявы кліч. Правильно, і ў гэтага ёсць раз, два, тры, чатыры. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Топачка, можа, і твоя праўда. Ты моя правда, не сумнявайся. Гэта дакладна супергерой. Здорово, будзе нас абараняць. Так, і дапамагаць нам ва ўсім. Яму любая бяда не бяда. Слухай, а давай схаваемся і ўсё ж на яго паглядзім. Раптам удасца. Давай, хаваемся. Хаваемся. Ну, вось, позаймаўся, цяпер можна і павячэраць. Глядзіце, сябры, усё толькі самае карыснае. Садавіна ды гародніна, ніякіх чыпсаў і цукерак. А гэта хто тут? Ой, Топа? Няня Полина? Што вы тут робіце? Тишей, спудишь Каго? супергероя. Каго? Супергероя. Якога? Не ведаем пакуль. Мы яго толькі чулі, а не бачылі. Вось і схаваліся, каб падпільнаваць. А ты тут со своей садовиной, городниной. Что вы выдумали? Я тут уже давно и ніякага супергероя я не бачыў. Не дзіва, ён жа рухаецца як маланка. Иди лепей до нас, будем чакаць разом. Я не могу, у мяне рэжым. Я цвёрда вырашыў хутчэй вырасці, а для гэтага трэба займацца фізкультурай і правільна харчавацца. Заняткі скончыліся, цяпер час падсілкавацца. Тёма, ты что? Не разумеешь? Тут супергерой, а ты только про ежу и думаешь. Гэта ты не разумееш, рэжым дня гэта галоўнае. Я павінен папоўніць запас энергіі. Тёма! Дайте, хлопчики, я пачынаю разумець. Што? Тёмачка, ты казаў, што спачатку ты займаўся фізкультурай. Ну так, я бегаў. А ты выпадкова не лічыў увесь час? Раз, два, тры, чатыры. Ну лічыў, каб не збіцца з рытму. Раз, два, тры, чатыры. Так гэта быў ты? Гэта цябе мы чулі, а ўбачыць не змаглі. Так, я вельмі хутка бегаў. О, якое расчараванне. Ну чаму расчараванне, Топачка? Наш Тёма малайчына. Ён паставіў перад сабой мэту і дасягае яе, спраўляецца. А як жа наша Мара? Пра супергероя. Ён яе знішчыў. Я з табой не згодная. Калі наш Тёма будзе займацца, стане моцным, спрытным. Хутчэй вырас. Так, можа ён і не набудзе супергеройскія здольнасці, не навучыцца лятаць як маланка, але абараняць маленькіх і слабых зможа. Правда, Тёма? Правда. Я буду абараняць усіх, хто трапіць у бяду. Ну вось, чым табе не супергерой? А думаеш, у яго атрымаецца? О, не сумняваюся. І я. Ну тады і я хочу. Дык далучайся, будзем разам займацца. Весялей будзе. Добра. Тады пачынай з прабежкі. Раз, два, тры, чатыры. О, пачакай. А можа не з прабежкі, а адразу з вячэры. Яна ж карысная. Ты сам сказаў. Пазнаю нашага Топу. Ну, а завтра з раніцы на прабежку. Ну добра, дамовіліся. Летай. А пакуль вы вячэраеце, я ўключу мультфільм. Ой, як же мне падабаецца быць супергероем. Уключай, няня Полинка, уключай.
Ох, вось мультик і скончыўся. Які планы далей, супергероі мае? Каб быць моцным, трэба добра выспацца, таму зараз ідзем умывацца і спаць. Вось і цудоўна. Доброй ночи, девчонки и хлопчики. Да пабачэння, сябры. Топаў у ванну крокам руш. Раз, два, три, четыре. Добраноч, мои маленькие, цудоўных вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай.